Жыццё даецца, каб жыццё тварыць, каб светла-залатую яго ніць віць і далей любоўю, справай дзейнай ды словам, што ад справы не аддзелена, тварыць. Мне дадзена ўдар вялікае багацце валодаць беларускім словам. Беларуская мова – гэта прыгажосць, веліч, розум і характар беларускага народа, яго шматвяковая гісторыя і культура. Беларуская мова – гэта мая краіна, мая малая радзіма. Тое, без чаго не можа існаваць маё жыццё. Я адчувала гэта з самага дзяцінства, з тых часоў, калі я яшчэ не пачала задумвацца, хто я, дзе мае карані, хто мае продкі, кім мне быць. Ужо тады я адчувала дадзеную мне продкамі унутраную патрэбу перадаць каштоўнасць родных слоў нашчадкам шляхам самаахвярнага служэння настаўніцкай справе. Таму спачатку былі гульні ў школу, потым навучанне ў маёй роднай школе, затым педагагічны універсітэт. І нарэшце лёс прывёў мяне ў дзяржаўную установу адукацыі гімназія гарадскога пасёлка Глузка. Гэта адна з найлепшых устаноў пасёлка. Тут працуюць сапраўдныя прафесіяналы педагогікі. Якім павінен быць настаўнік беларускай мовы і літаратуры? Захоўваць класічныя маральныя асновы і прытрымлівацца выклікам сучаснасці. Вядома, у кожнага часу свае ідэалы. Якія інавацыі не ўводзіліся сёння, якая невялікая была хуткасць змянення, мы, настаўнікі і вучні, як і сотні гадоў назад, сустракаемся на уроку. Якім павінен быць сучасны урок? Новым і не губляючым сувязі з мінулым. Быць адкрытым і стаць адкрыццём. Выклікаць цяжкасці і пачуццё радасці ад іх пераадолення. І самае галоўнае, урок павінен дапамагаць беражліва перадаваць у будучыню маё багацце, беларускую мову. Як завяшчаў нам Анатоль Вялюгін, не забудь жа нашчадкам сваім перадаць у нязменнай красе наша добрае слова. У вольны час, займаючыся любімай справай, не забываю тое, што перададзена нам ад продкаў. Мне падабаецца любая цікавая рэч, якая хоць кропельку адлюстроўвае беларускія нацыянальныя традыцыі. Натхняючыся гэтым, я знаходжу ў сабе сілы не проста вучыць і выхоўваць, а рабіць гэта ў сатворчасці, садружнасці, а галоўнае цікава, шчыра і з верай у сваіх вучняў. Мова вакол нас і ўнутры нас. Мы адначасова належым ёю і валодаем ёю. Гэта аб'ект вывучэння і прадмет гонару. Гэта тое, што адлюстроўвае наш культурны код. Захоўваць яе значыць захоўваць культурную спадчыну Беларусі. Вось моя місія.